Пятница 26 ліпеня. Вітаю, шановне гаспадарства. З вами Вітаўт Сіўчык. Запрашаю на Белсадзум. Ксёндз Уладзіслаў Завальнюк больш не пробашч Чырвонага касцёлу. Новы душпастыр сталічнай парафіі ксёндз Францішак Руць. Усё больш наяўных грошай у беларускай эканоміцы. Ці чакаць інфляцыі? Пытаем у эканаміста. Апублікавалі варыянт мірнага плану Трампа для Украіны. Як гэта можа паўплываць на Беларусь? Ксёндз Уладзіслаў Завальнюк больш не пробашч сталічнага чырвонага касцёлу. Новым душпастарам парафіі святых Сымона і Алены стаўся ксёндз Францішак Руць. Такое рашэнне прыняў арцыбіскуп Юзеф Станеўскі. Як афіцыйна паведамляе Католікбай, ксяндза Уладзіслава Завальнюка звольнілі нібыта на ягоную ж просьбу ў сувязі з дасягненнем 75-гадовага ўзросту. Аднак, паводле нашай інфармацыі, ніякага такога прашэння ксёндз Уладзіслаў не пісаў. Святар быў пробашчам парафіі святых Сымона і Алены з 1990 года, калі касцёл быў вернуты вернікам. Менавіта ксёндз Уладзіслаў арганізоўваў малітоўнае змаганне за вяртанне каталіцкіх святыняў у Менск. Амаль 2 гады таму лукашэнкаўскія ўлады зачынілі чырвоны касцёл. Афіцыйная прычына – пажар плошчай каля 20 квадратных метраў. Гэта першы выпадак, калі рэжым вырашыўся на закрыццё святыні пасля распаду Савецкага Саюзу. Эканоміка Беларусі працягвае напаўняцца грашыма. Паводле Нацыянальнага банку, за год тэрміновыя рублёвыя ўклады выраслі амаль на палову, а аб'ём наяўных грошай у эканоміцы павялічыўся на чвэрць. Яшчэ адзін вынік – зніжэння валютызацыі эканомікі. Калі валюты ў беларускай эканоміцы стала больш усяго на 5%, то беларускіх рублёў амаль на 30%. Пры гэтым на сённяшніх гандляваннях у Менску долар спачатку апускаўся ніжэй за 3 рублі 10 капеек. Зніжэнне курсу долара эканамісты тлумачаць як унутранымі чыннікамі, гэтак і стабільнасцю расійскага рубля. Спадарства, з намі на сувязі эканаміст Алесь Чайчыц. Спадар Алесь, вітаю вас. Вітаю. Калі гаворым вось пра тое, што шырокая грашовая маса павялічылася на 20% за год, а колькасць наяўных грошай павялічылася на чвэрць. Патлумачце, калі ласка, вось простымі словамі, што гэта азначае, ці гэта нейкае значнае павелічэнне, ці не? Гэта, наколькі я разумею, больш значнае павелічэнне, чым сам Нацбанк сабе планаваў. Там прынамсі год ад году, там яны, здаецца, працэнтаў 15-13, там нешта яны на такое разлічваюць, тут такой. Тут гэты парог перавышаны, ён быў перавышаны раней. Вось, павялічваецца доля вось такіх, ведаеце, ліквідных, кароткатэрміновых, наяўных грашовых сродкаў, то бок наяўныя грошы, грошы на банкаўскіх рахунках, якія аператыўна можна з імі расплаціцца, іх выкарыстаць. То бок вось такія вось для кароткатэрміновых разлікаў грошы, вось яны гэты аб'ём гэтых сродкаў павялічваецца ў эканоміцы. Вось. Калі верыць, ну, ўжо статыстыцы, то заўсёды трэба абгаворку рабіць на тое, што спасылку рабіць на тое, што статыстыка беларуская дзяржаўная ненадзейная. Там людзі, якія падрабляюць выбары, канешне, яны ж і эканамічную статыстыку будуць падрабляць да самага апошняга канца. Таму тут вось трэба быць акуратнымі за ўсё за гэтым. Вось. Ну, а так, пра што гэта можа сведчыць, мне здаецца, што тут некае такое... Ну, па-першае, гэта не катастрофа, нічога катастрафічнага няма, і там цунамі заўтра, там, прынамсі, з гэтага не вынікае, што гэта цунамі можа адбыцца, таму што мы павінны разумець, што тут у такіх сістэмах, як лукашэнкаўская эканоміка, цунамі адбудзецца знянацку, за тыдзень да гэтага цунамі ўсё будзе добра і будуць выдатныя справаздачы і выдатныя прагнозы, але раптам здарыцца, значыць, раптам вось крызіс здарыцца і здарыцца. Так яно заўсёды бывае. Тут некіх прыкмет у такіх катастрафальных няма. Што з гэтага, мне здаецца, можна счытаць, што магчыма зніжаецца гарызонт планавання ў беларускай эканоміцы, ў беларускіх бізнесаў, ў беларускіх вось, ну, эканамічных актараў, хто мае грошы, хто з імі нешта робіць.
Снижается горизонт планавання, то бок людзі і прадпрымальнікі плануюць на больш кароткі тэрмін, то бок менш вераць у некую доўгатэрміновую стабільнасць, у нешта такое, што можна грошы свае кудысьці ўкласці і пачакаць некалькі гадоў, перш чым яны вярнуцца назад. Гэтага людзі, магчыма, больш баяцца, чым раней, ўжо больш хочуць мець грошы бліжэй да сябе, каб іх можна было аператыўна там вывесці, скарыстаць і гэтак далей. Вось, ну, так, такі вось, гэта вось, так, такую выснову можна зрабіць, мне здаецца, вось, калі так, калі разважаць. А ці вось такі рост наяўных грошай, рост таксама грошай можа на рахунках людзей не можа сведчыць наадварот пра тое, што людзі як бы, ну, гэта вось спажывецкі попыт разыграюць яшчэ мацней, так? І гэта таксама ўплывае, можа ўплываць нават на рост эканомікі, можа тут ёсць нейкая пазітыўная тэндэнцыя. Ну, гэта на інфляцыю можа паўплываць, гэта на тое, што цэны будуць расці, можа паўплываць. Таму тут як бы так з двух бакоў рэч. Я бы не сказаў, што гэта нейкі прызнак аздараўлення, і любое аздараўленне ў цяперашняй беларускай эканоміцы, любыя прызнакі аздараўлення, нават калі яны ёсць, гэта такое, ведаеце, я не ведаю, з чым гэта параўнаць, але нешта як у хворага чалавека, у яго там нейка, ведаеце, там перад смерцю пацеў, ну выдатна. Спадараліся разам з тым, калі кажам зноў такі пра большую колькасць грошай, наяўных грошай у эканоміцы, ці гэта таксама не ёсць нейкай прыкметай альбо перадумовай нават для абясцэньвання нацыянальнай валюты? Ну, менавіта так. Гэта перадумова для інфляцыі, менавіта перадумова для таго, што цэны будуць расці, могуць расці. Ну, зноў жа, гэта не нейкая катастрафічная прыкмета, не нейкі катастрафічны прызнак. Але, ну, гэта фактар, які мог бы ўплываць у той бок. Так, ну і адпаведна абясцэненне беларускага рубля, яго на пакупальніцкай здольнасці, таму што цэны. Разам з тым, калі мы глядзім на курс беларускага рубля адносна замежнай валюты, то адносна долара курс быў сёння, вось мінімум гэтага курсу быў дасягнуты за гэты год, то бок нават менш за 3 рублі 10 капеек. І як бы таксама можна задаць такое пытанне, калі так шмат санкцыяў накладзеных супраць рэжыму Лукашэнкі, шмат санкцыяў накладзена таксама на Расію, якая дапамагае рэжыму Лукашэнкі, чаму у параўнанні з мінулымі 10 годзямі, ну, валюта трымаецца, можна сказаць, што беларускі рубель трымаецца і нейкай такой ані рэзкай дэвальвацыі, анічога такога няма. Но яны разам з расійскім рублём трымаюцца менавіта ад таго, што, ну, прынамсі фактар такі ёсць, што цяпер анамальная сітуацыя з тым, што супраць Расіі, супраць Беларусі ўведзеныя санкцыі, міжнародны гандаль вельмі абмежаваны з заходнімі краінамі. Таму тое, што тычыцца курсу, ну, плюс курсы еўра і даляру ў Расіі ўжо цяпер вызначаюцца абы як. Таму ўсё яно такое, ведаеце, такая трохі заканапачаная сітуацыя, трохі штучная, ненатуральная. І, ну, фармальна гледзячы, ну, проста міжнароднага гандлю няма, вось еўра і даляры не патрэбны, груба кажучы. І, ну, вось гэта штучная сітуацыя, яна такая зараз ёсць. Магчыма, нехта на гэтым можа спекуляваць. Магчыма, ну, пытанне, наколькі доўга гэта можна будзе рабіць. Ну, гэта не натуральная сітуацыя, гэта небяспечная сітуацыя, у якой, ну, скажам так, доўгатэрмінова гэта вельмі рызыкоўна і вельмі так непрыемная сітуацыя, у якой беларуская валюта знаходзіцца, як і беларуская эканоміка, уласна, ўся. Гледзячы на тое, што адбываецца, на вашу думку, што далей можа быць беларускай эканомікай і, ў прыватнасці, з курсам беларускага рубля? Беларуская эканоміка, як адгалінаванне практычнай расійскай эканомікі, яна будзе ўслед за расійскай эканомікай неяк дзейнічаць. Тут і палітычныя фактары будуць таго, што Расія будзе зацікаўленая, Пуцін будзе зацікаўлены трымаць лукашэнкаўскі рэжым на плаву, не даць яму там неяк рухнуць, і тут яшчэ ўзнікнуць нейкія кропцы напружання. Беларуская эканоміка будзе нейкія, магчыма, кароткатэрміновыя выгоды атрымоўваць ад таго, што ў Расіі там вызвалілася, ну, яна атрымлівае і зараз з таго, што вызвалілася частка рынку, яе можна заняць, але ў канкурэнцыі з кітайцамі, ў канкурэнцыі з расейцамі, але нейкую нішу беларусы
там ўсё-кі маюць. Магчыма, тут і ваенныя пастаўкі граюць пэўную ролю, там вось нейкія анамальныя паказчыкі маза, здаецца, там нейкія такі былі, што ну, дзіўны нейкі рост іхных продажу на расійскім рынку. І тут ужо падазрэнне, улічушы, што там уся беларуская эканоміка савецкая, гэта ваенная эканоміка, і ўсе там гэта альбо там рамонтныя заводы для ваеннай тэхнікі, альбо ваенная тэхніка, альбо паліва для ваеннай тэхнікі, альбо радыёэлектроніка для ваеннай тэхнікі. Вось ім тут ёсць нейкая таксама дзялянка, якую яны таемна, магчыма, таксама будуць зацікаўлены ў тым, каб выкарыстаць, спрыяючы, канечне, расійскім ваенным злачынствам і расійскай агрэсіі ў Украіне і атрымліваючы з яе выгоду, спрабуючы гэта схаваць. Ну, вось неяк гэта будзе працягвацца. Расія будзе трымаць на плаву Беларусь, Кітай будзе трымаць на плаву Расію. Пакуль у адзін дзень гэта не скончыцца. Які гэта будзе дзень, калі гэта настане, ніхто прадказаць не зможа, як ніхто не мог прадказаць і з Савецкім Саюзам, і з расійскім крызісам 98-го году, і з там міжнародным крызісам 2008-го году. Вось, але ну, сітуацыя кепская, эканоміка стрыножаная, эканоміка абмежаваная ад сваіх замежных традыцыйных рынкаў, а Беларусь, як і Расія, заўсёды былі адкрытыя эканомікі, заўсёды гандлявалі шмат з Еўропы, прынамсі. Зараз гэтага няма, і гэта ну, стрыножаная эканоміка, адрэзаная ад сваіх традыцыйных сувязяў, ад сваіх традыцыйных рынкаў, традыцыйных партнераў сваіх. Гэта, канешне, нікому не дрэнна. І ёсць жа ўжо папаўзнавенні з боку Лукашэнкі ўжо нейкі так вось намацаваць, на, нейкі на, намацаць сувязі з Захадам, іх немагчымае аднаўленне. Перад усім, канешне, яму ідзецца пра эканоміку. І вось па гэтых прызнаках бачна, што магчыма нейкая накапліваецца у беларускай эканоміцы рэальную сітуацыю, якой Лукашэнка бачыць лепш, чым мы з вамі. Накапліваецца нейкая ўжо такая, ну не стомленасць, а вось запас крызісных з'яваў, якія робяцца складаней і складаней пераадольваць. Спадар Алесь, вялікі вам дзякуй за гэтую размову. З намі на сувязі быў эканаміст Алесь Чайчыц. Кіеўскі апеляцыйны суд зняў арышт з часткі актываў дачыннай кампаніі «Беларуснафты Сэрвіс Ойл». Зняцце арышту мае перашкодзіць Украіне нацыяналізаваць буравыя станкі ды іншае беларускае абсталяванне, зазначае выданне «Абазрывацель». Гэта можа прывесці да страты украінскай дзяржавай 36 мільёнаў долараў. Пра іншыя навіны ў нашым аглядзе. У Парыжы адкрываюць летнія алімпійскія гульні. Ад Беларусі праз санкцыі ўдзельнічае мінімальная колькасць спартоўцаў – 17. Беларусы, як і расейцы, будуць выступаць у нейтральным статусе, а таксама ў выпадку перамогі без выканання гімну. Тым часам Міністэрства транспарту Францыі паведамляе пра шэраг пашкоджанняў на чыгунцы ў ноч перад адкрыццём алімпіяды. Праз гэта ў краіне адмянілі шэраг рэйсаў. Адмены датычаць кожнага другога цягніка, што ідзе на ўсход, на поўнач ці ў Брытань, а таксама кожнага чацвёртага ў кірунку Бардо. Наступствы вельмі сур'ёзныя. Сем'і, што выпраўляліся ў адпачынак, таксама пацярпелі ад гэтых скандальных злачынных актаў. Паводле чыгуначнікаў, інцыдэнт закране 800 тысяч пасажыраў. Раніцай у Менску адбыўся пажар у цэху будынку мотавелазаводу. Паводле МНС гарэлі апоны на плошчы 5 квадратных метраў у асобным памяшканні цэху гатовай прадукцыі. Пажар зліквідавалі, пацярпелых няма, прычыны загарання высвятляюць. У расейцаў, якія выходзяць у інтэрнэт з камп'ютараў, хуткасць Ютубу да канца тыдня можа знізіцца на 40%, а да канца наступнага тыдня нават на 70%. Ростелекам тлумачыць запавольванне тым, што з 2020 года Google спыніў праз санкцыі пастаўкі новых сервераў для паскарэння загрузкі. Карыстальнікаў мабільных тэлефонаў новаўвядзенне не закранула. Чатыры вёскі на Гомельшчыне застаюцца падлучанымі да дызельных генератараў. Дарэшты, паселішчаў, дзе ў выніку урагану знікла электрычнасць, ужо падвялі электрасеткі, паведамляе Гомельэнерга. Працягваецца рамонт электрычных лініяў. Пры гэтым прырода ў Беларусі працягвае шалець. Гэтак учора затапіла Слонім. Праз горад прайшоў навальнічны фронт. Традыцыйнага школьнага кірмашу каля палацу спорту ў Менску сёлета не будзе. Продаж школьных тавараў у гэтым годзе разгарнулі толькі ў гандлёвых аб'ектах. У Менгарвыканкаме мяркуюць, што гэткія ўмовы больш камфортныя для пакупнікоў.
Узмацнення санкцій супраць Росіі, зняцце абмежаванняў на пастаўкі зброі ў краіне і дазвол украінцам біць углыб па тэрыторыі Росіі. Выданне Wall Street Journal апублікавала артыкул з загалоўкам «Мірны план Трампа для Украіны». Аўтары калонкі былы дзяржсакратар Злучаных Штатаў Амерыкі Майк Пампео, а таксама экс-дарадца перадвыбарчай кампаніі Трампа Дэвід Урбан. Сярод пастулатаў запуск праграмы ленд-лізу на 500 мільярдаў долараў для Украіны, увядзенне, цытата, рэальных санкцій супраць Москвы, якія цалкам здымуць толькі пасля таго, як Украіна станецца сябрам НАТО і Еўразвязу. Усе гэтыя крокі паводле плану дазволяць Доналду Трампу паставіць умовы неадкладнага спынення агню. Аўтары артыкулу сцвярджаюць, няма ніякіх доказаў намеру Трампа ў выпадку прыходу да ўлады схіліць Украіну да капітуляцыі. А з намі на сувязі гісторык і палітолог Александр Фрыдман. Спадар Александр, вітаю вас. Добрый дзень, вітаю. Перадусім, перад тым, як пачаць абмяркоўваць вось гэты артыкул, увогуле, наколькі можна лічыць сур'ёзным вось гэтую публікацыю, наколькі варта увогуле звяртаць на яе ўвагу? Я б сказаў так, выданне сур'ёзнае, у якім ён выйшаў, таму гэта першы момант такі пазітыўны, таму напэўна варта. Ну і па-другое, асобы людзей, якія напісалі гэты артыкул, яны таксама варты ўвагі. Той жа Майк Пампео, ён чалавек вядомы, ён займаў час першага тэрміну Трампа пасаду дзяржаўнага сакратара, уплываў на знешнюю палітыку Злучаных Штатаў. Чалавек, які таксама пасля таго, як Трамп сышоў са сваёй пасады, захаваў яму вернасць, і які ў пэўным сэнсе належыць да атачэння Трампа. Чалавек уплывовы, магчыма, у яго нават будзе і нейкая пасада, калі Трамп пераможа на выбарах. Таму я б падыходзіў да гэтага сур'ёзна. Гэта тое экспертнае меркаванне, якое трэба прыняць да ўвагі. 500 мільярдаў долараў дапамогі Украіне, зняцце абмежаванняў на пастаўкі зброі ў краіне, а таксама адмена абмежаванняў на яе выкарыстанне, то бок дазвол біць углыб Расіі і адначасова ўступленне Украіны ў НАТО і Еўразвяз. Такія вось ёсць пастулаты гэтага артыкулу. Наколькі, на вашу думку, гэта можа быць рэальным сцэнаром, калі Дональд Трамп зноў стане прэзідэнтам? У выпадку. Мне падаецца, гэта можа быць часткай гэтага сцэнара. У Дональда Трампа ёсць пэўныя ўяўленні пра тое, як гэтую вайну трэба спыніць. Ну, першае, што для яго прынцыпова важна, гэтую вайну трэба спыніць і трэба распачаць перамовы паміж Масквой і паміж Кіевам. Але пакуль не выглядае так, што гэтыя перамовы, пра якія жадае атрымаць Трамп, што яны павінны выглядаць як капітуляцыя Кіева. Бо для Москвы сёння перамовы з Кіевам выглядаюць як капітуляцыя. Пакуль Трамп на гэты конт не выказваўся. У нас няма падставаў, каб лічыць, што сапраўды Трамп жадае ў нейкай ступені капітуляцыі ў краіне. Тут гаворка хутчэй ідзе, якая можа быць там мяжа, што будзе з Крымам, што будзе з тэрыторыямі, якія Расія захапіла пасля шырокамаштабнага ўварвання, і гэтак далей. Тут ёсць розная інфармацыя. Але тое, што мы не бачым з пункту гледжання Расіі нейкага памкнення да кампрамісу. Трамп відавочна жадае нейкага кампрамісу. Гэты кампраміс можа быць для Украіны досыць дрэнны. Напрыклад, тое ж, што Украіна пазбавіцца Крыма і вымушана будзе прызнаць Крым часткай Расійскай Федэрацыі. Але для Расіі гэтага замала. У Расіі ёсць жорсткія патрабаванні, і калі гэтыя патрабаванні не будуць выкананы, яна збіраецца працягваць вайну. Пазіцыя Трампа, мне падаецца, наступнай. Гэта выглядае так і ў артыкуле Джонсона, які раней з'яўляўся, і ў гэтым артыкуле, што Расіі будуць зроблены кампрамісныя прапановы. Калі Расія на іх пагадзіцца, то ўсё будзе добра. Калі гэтых прапанову яна не пагадзіцца, ну тады Трамп можа кардынальна змяніць сваю пазіцыю, і вось тады прыйдзе тое, што ўзгадваецца ў гэтым артыкуле, і што Украіна будзе прынята ў НАТО, і што Украіна будзе атрымае зусім якасна іншую зброю, што Украіне будзе дазволена біць у глыб Расіі. Гэта будзе такога кшталту прымус Расіі да кампрамісных адкрытых перамоваў. На вашу думку, калі раптам такі план будзе рэалізаваны,
Што можа быць з Беларусю? Ці ўзнікнуць нейкія шанцы на змену ўнутры краіны? Ці можа наадварот, напрыклад, Масква будзе яшчэ мацней націскаць, каб дыктатар паслаў беларусаў на вайну? Калі паглядзець на гэта з беларускай перспектывы, уласна кажучы, то Дональд Трамп, канешне, відавочна з'яўляецца фаварытам Аляксандра Лукашэнкі. І Лукашэнка пра гэта ўжо шмат разоў казаў. Але ізноў жа, мне падаецца, яго ўяўленні пра Трампа, яны досыць павярхоўныя. Яны базіруюцца на вось досыць спрыяльным вопыце ў взаємадносінаў з рэспубліканскай адміністрацыяй у часы Трампа. І калі Лукашэнка там кажа пра нейкія мірныя перамовы, ну гэта, напэўна, не зусім не тое, што мы зараз бачым у артыкулах, якія друкуюцца. Тое, што можа быць у часы, калі Трамп сапраўды прыйдзе да ўлады. Таму Лукашэнка, я думаю, падыходзіў бы зараз, будзе падыходзіць да Трампа больш асцярожна, бо Трамп да яго таксама рызыкоўны кандыдат. Магчыма, вайна і спыніцца на больш-менш прымальных для Расіі, а значыць для Лукашэнкі ўмоваў, магчыма і не. Калі ў выніку адбудзецца новая фаза эскалацыі, сапраўды тое, што ў гэтых артыкулах узгадваецца, напрыклад, і дазвол біць у глыб Расіі, і прыняцце Украіны ў НАТО, і іншае, то гэта хутчэй за ўсё можа Маскву яшчэ больш зацікавіць для выкарыстання беларускага рэсурсу, каб ужо выкарыстоўваць усе магчымыя рэсурсы, якія ёсць у гэтай вайне. Так што тут сітуацыя вельмі хісткая, і вось імплементацыя гэтых прапановаў можа сапраўды прывесці да таго, што Беларусь яшчэ больш шчыльна будзе ўцягнута ў вайну. Спадар Аляксандр, вось вы ўжо згадвалі пра тое, што невядома, ці Расія пагодзіцца на нейкія ўмовы захаду, што датычыць вайны ва ўкраіне. Разам з тым, вось у гэтым плане сказана, што калі Расія будзе ўсё ж такі ісці насустрач, то і супраць яе будуць нават здымаць санкцыі, і, магчыма, усе санкцыі заходнія будуць знятыя, калі Украіна стане сябрам Еўрапейскага звязу і НАТО. Зноў-такі, ці гэта гучыць неяк рэальна, улічваючы тое, што іншыя аналітыкі звяртаюць увагу, што, ў прынцыпе, Пуцін хоча аднавіць былы Савецкі Саюз, то бок аднавіць расійскі кантроль не толькі над Украінай, але і над іншымі дзяржавамі, якія былі ў СССР. Трамп, вось тут тоже якраз такі справа ў тым, што Трамп падыходзіць да гэтых пытанняў як камерсант, як чалавек, які хоча знайсці нейкі парымальны варыянт, які задаволіць і Расію, задаволіць Украіну, задаволіць Захад, каб пазбегнуць і ў будучыні там нейкіх канфліктаў. Ну, такі варыянт, ён кампрамісны, ён абсалютна не ідэалагічны. То бок Трамп кажа, вы атрымаеце гэта прызнаюць, а вось ад гэтага вы павінны адмовіцца. А там нейкія вашы эмоцыі, імперыялістычныя пачуцці, ўсё інша не адыгрывае ніякай ролі. Трамп не разважае ў гэтых катэгорыях, яны яму не зразумелыя. Яго цікавіць перш за ўсё эканамічна-прагматычны бок. А вось што тычыцца Пуціна, там зусім іншая гісторыя. Там у гэтай вайне, якую Расія распачала, там прагматызму абсалютнага няма. Там ёсць пачуцці, там ёсць жаданне панаваць, там ёсць імперыялістычныя рэфлексіі. І яны сённяшняй Расіі робяцца ўсё больш моцнымі. Калі сёння Трамп выходзіць з такімі прапановамі, выйдзе з такімі прапановамі, ну, дык хутчэй за ўсё Расія ад іх адмовіцца, бо там зусім іншыя жаданні, зусім іншыя памкненні, і вось той амерыканскай рацыянальнасці, якая прысутнічае ў прапановах, якія агучваюцца як прапановы Трампа, у расійскага палітычнага кіраўніцтва няма. Спадар Аляксандр, дзякую вялікі вам за гэтую размову. З намі на сувязі быў Аляксандр Фрыдман, гісторык і палітолог. Спякотнае надвор'е змяняе графік працы земляробаў. Яшчэ не наступіў жнівень, а ў Турцыі ўжо збіраюць вінаград. Вядомы гатунак «Султан» экспартуюць у 186 краінаў свету. Паводле прагнозу навукоўца Сергея Бесараба, агучанага 2 тыдні таму ў нашым эфіры, у звязку з пацяпленнем клімат Беларусі ўжо праз 50 гадоў будзе як у Турцыі. А пакуль давайте падрыхтуемся і паглядзім, як тамтэйшыя фермеры збіраюць ураджай.
гаспадарства. Дзякую за прагляд Белсадзуму. Для вас працаваў Вітаў Ціўчык. Зычу ўсім добрых выходных.